Вітаем, сябры! Дзякуй, што далучыліся да падкаста «Як тут, як там». Тут мы размаўляем пра гарады, іх мінулае, сучаснасць і будучыню. Разам з экспертамі абмяркоўваем розныя урбаністычныя тэмы і трэнды ў свеце і Беларусі. І паспрабуем зразумець, чаму адбываецца так, а не інакш. Мы не абяцаем знайсці простыя адказы на складаныя пытанні, але мы абяцаем цікавыя гутаркі з любоўю да гарадоў і з любоўю да людзей. Сёння з вами антраполаг Андрэй, урбаністка Ліза і урбаніст Андрэй, і мы будзем размаўляць пра тое, як добрыя ідэі становяцца дурацкімі праектамі. Куды вымашчана дарога добрымі намерамі планавальнікам і чаму bird shit happens. Мабыць, хтосьці з вас адразу апазналі ў нашай тэме адсылку да кнігі Джеймса Скотта «Seeing like a state». Поўная назва гэтай кніжкі перакладаецца «Бачыць, як дзяржава, як некаторыя схемы паляпшэння ўмоваў чалавечага жыцця правалілись». Вось, калі не апазналі, то не пужайцеся, мы вам зараз усё каротка патлумачым. Антраполага Джеймса Скотта цікавілі розныя дамены жыцця, як дзяржава іх планавала і спрабавала палепшыць. Ён працаваў, напрыклад, з тым, як у Англіі стандартызавалі прозвішчы, з тым, як рабілі кадастры леса ў Францыі, каб пабачыць лес стандартызаваным чынам, як мову таксама прыводзілі да адной некай нормы. Ён апісваў, чаму это ніколі не атрымоўвалася так, як чакала дзяржава, і так, як чакалі, уласна, самі гэтыя планіроўшчыкі. І ягоная асноўная ідэя была ў тым, што яны ігнаравалі кантэкст. Яны хацелі рашэнне, якое можна потым было размножыць для розных выпадкаў і проста вось копіпаснуць, і зрабіць гэтаксама, і каб яно гэтаксама працавала. Не выходзіла, таму што рэальнасць на месцах заўсёды была больш складанай. І вось мне цікава, і я цяпер звяртаюся да калег, калі я кажу пра гэтыя прыклады, это неяк адгукаецца вось у вашых сферах, у тым, што звязана з гарадскім планаваннем, урбанізмам. Тут, напэўна, пачну я, і я займаюся гарадскім планаваннем, і першае, у чым увогуле гэта заўсёды адгукаецца, это спрашчэнне на ўзроўні планавання, спрашчэнне на ўзроўні гарадской среды, гэта тое, як фармуецца гарадское асяроддзе, часам утаняецца, спрабуюцца зрабіць больш аднолькавыя блокі як у архітэктурнай сферы, так і горадабудаўнічай. Напрыклад, тыя самыя умоўныя мікрараёны, пра які мы все з вами ведаем, таксама можна аднесці да трэнда спрашчэння, якое апісана ў гэтай кніжкі. І ўвогуле самы добры, напэўна, прыклад пра спрашчэнне это то, як мы інтэгруемся гарадскім асяроддзям у Greenfield или у зялёныя прасторы, на якіх будуюцца часцей за ўсё ці будаваліся нашыя гарады. Слухай, а заўсёды бывае так, што справа ў дарагавізне, бо ты вось упамянула, што танней зрабіць некае стандартнае планаванне, каб вось, не ведаю, планіроўшчыкам адзін раз заплаціць, вось, і потым ужо не мучацца і паўсюль адно і тое ж. Ці, мабыць, яшчэ ў чымсьці справа, акрамя таго, што грошай мала. Гэта самая стандартная рэч, і наша разуменне асяроддзя адпіраецца на менавіта на грошы, на эканамічны складнік. Гэта самае першае, хаця я сёння прыйшла з прыкладам, які кажа зусім абратнае, зусім зваротнае, гэта эфект Більбао, і там якраз праблема ў тым, што занадта шмат грошаў заплацілі за тое, каб штосьці атрымаць, а штосьці не атрымалася. Але, насамрэч, спрашчэнне заўсёды упіраецца ў наша разуменне з аднаго боку, з іншага боку, конечно, і у фінансы, і тут, мне падаецца, трэба разбіраць кейс by кейс, какая-то асобная справа, потому что ва ўсіх сітуацыях спрашчэнне может быць у зусім розных сферах. Карацей, калі грошай мала, дакладна ёсць выклік, але калі грошай шмат, то гэта не гарантыя, што ўсё класна сплануюць, і яно спрацуе. Выходзіць неяк так. Мне падаецца, мы з Лізай прыйшлі абодва з такімі прыкладамі, калі грошай якраз такі шмат, але працуе это так сабе. А твой які прыклад? Давай, калісь. Я падрыхтаваў прыклад з горада, які мне на самой справе ніколі не цікавіў у жыцці, таму я много новага для сябе адкрыў. Это прыклад з Палем Джумейра ў Дубаі.
Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў. І да, это якраз той кейс, калі грошай было дастаткова. Гэта нешта пра выспу ў выглядзе пальмы. Ты вось калі кажаш, нешта смутнае у мяне ў галаве. Менавіта. І на самой справе это практычна адзіная карцінка, якая ўзнікае ў маёй галаве. Я думаю, што ў галаве шмат каго яшчэ. Это менавіта выспа ў выглядзе пальмы. А што там унутры, это адкрытае пытанне. Але мы да яго яшчэ вернемся. Ну, дарэчы, такі дысклеймер неверагодна, але я таксама прыйшоў з прыкладам, які хутчэй пра сітуацыю, калі грошы ёсць і досыць вялікая колькасць. І ў цэлым, па-мойму, калі мы кажам пра праекты, да, то проста каб праект з'явіўся, да, сама, не ведаю, фантазія і некае чаканне, што можна нешта спланаваць маштабна, да, яны абумоўлены тым, што ёсць нейкія рэсурсы. Да, у сітуацыі, калі заведама рэсурсаў няма, то проста людзі так не мысляць. Як мысліць, не ведаю, умоўны Le Corbusier, да, які панапраектаваў усё там з птушынай перспектывы. Вось, а мой прыклад — это монарэйка і монарэйкавыя транспартныя сістэмы. Яны досыць каштуюць, да, вялікіх сумаў грошай, і пры гэтым рэдка працуюць так, як задумана. Але я хацеў вас спытаць, перад тым, як мы вось будзем па костках разбіраць гэтыя кейсы. Вось, глядзіце, мы з вамі, я помню, калі абмяркоўвалі гэты падкаст, казалі, дурацкія праекты — это не проста праекты, якія нам не падабаюцца. Да? Нам могуць, у прынцыпе, не падабацца нейкія недурацкія праекты. Але вось тут мы бачым, што намеры былі добрыя, нейкія, як бы, ідэі былі добрыя, да, і ўжо потым нешта пайшло не так. Вось, мабыць, вы можаце сказаць, якія былі намеры і ідэі ў вашых прыкладах, да? Як бы, што там на пачатку, на старце, што там было такога класнага задумана? Ну так, я тады пачну, так как у меня такі маштаб на ўзроўні аднаго будынка ці на ўзроўні групы будынкаў. Я сёння прыйшла з так званым эфектам Блібау. Гэта той эфект, які з'явіўся, скажем так, у 1997 годзе, калі быў пабудаваны музей Гугенхайма в Більбао, і ягоная асобная мэта, чаму яго пабудавалі, была ў тым, каб прыцягнуць нейкія фінансы турыстаў, людзей, зрабіць горад Більбао больш эканамічна паспяховым, зрабіць нейкую штуку, якая будзе прыцягваць людзей. І музей Гугенхайма менавіта такім чынам і спрацаваў. З аднаго боку, гэта вельмі вядомы архітэктар, які яго пабудаваў, з іншага боку, гэта, як яго называюць iconic building, вельмі неверагодная для заховай частку будынак. І гэты будынак прыцягнуў у горад новыя інвестыцыі, турыстаў і іншыя рэчы. Таму гэты прыклад лічыцца вельмі добрым, і за гэтым прыкладам, які быў пабудаваны, з'явілася вельмі шмат іншых аб'ектаў, якія хацелі паўтарыць гэты эфект і таксама зрабіць гарады больш паспяховыя, прыцягнуць да сабе новых турыстаў ці новыя грошы, неяк перасэнсаваць горад. І далей пачаліся ўжо вялікія пытанні, таму што гэты эфект вельмі складана было паўтарыць па розных чынніках. І у меня тут шэраг праектаў, я не ведаю, як лепш паступіць, проста вам іх пералічыць і сказаць агулам, чаму нічога не атрымалось. Давайте з намерамі добрымі разбярэмся. Вось я зразумеў, да, што у гэтай сітуацыі, у гэтым Більбао, да, это у нас цэнтр краіны баскаў у Іспаніі. І асноўная гэта ідэя, да, папраў мяне, калі не так зразумеў, у тым, што мы праз відовішчную архітэктуру, да, робім з горада турыстычны нейкі поінт, да, некую турыстычную кропку. Так. Это как бы дапамога ў гэтым выпадку была перажыць заняпад гэтага канкрэтнага горада і пераўтварыць яго ў нейкі турыстычны цэнтр. Цікава, чаму ён занепадаў? Ці ёсць у нас гэтыя веды? Ну, нет. Мы можем про гэта как бы пагутарыць больш глыбока, але агулам 97 год это не самы, яшчэ пакуль не самы турыстычны год, до того, як з'явіўся турыстычны бум і вот этой праблемы з турыстыфікацыяй, якія мы маем на сённяшні дзень. Добра. Андрей, а што з Дубаямі? Там вот эта выспа Пальма, да, яна плод якіх добрых намераў? Хацеў сказаць, што на плод фантазіі, але, на жаль, гэта рэальнасць.
І на самой справе ідэя, якая стаіць за ёй, яна звязана з тым, што як бы кіраўніцтва краіны, да, шэйхі, яны думалі трохі пра будучыню, і яны на самой справе думалі пра то, як яны будуць жыць, калі ў іх скончацца маштабныя прыбыткі ад нафты. І адказ, які яны для сябе знайшлі, ну, відавочна, это адзін з адказаў, але Пальм Джумейра якраз яго і ўвасабляе, гэта жыццё з вялікімі плынямі турызма. Бо Арабскія Эміраты, іх бераг, ён даволі папулярны сваімі пляжамі, сонечным надвор'ем, там можа некалькі год не быць дажджу, выдатна, асабліва калі вы жывеце паўночней за Мінск, да і ў прынцыпе ў Мінску таксама, вось, то такое надвор'е даволі спрыяе турызму. І мэта для іх была гэта патроіць колькасць турыстаў да 15 мільёнаў штогод. Згодна з гэтай мэтай патрабавалася таксама і павялічыць працягласць бераговой лініі, бо відавочна, што для 15 мільёнаў штогод той бераговой лініі, якая была непасрэдна ў Дубаі, яе не хапала. І ідэя, якую прапанавалі, у Вікіпедыі яе спрабуюць прыпісаць самому шэйху, я, канешне, сумняюся ў гэтым, вось, але да, ідэя, якая... Здымны знешні мозг шэйха, придумаў. Калектыўны, хутчэй за ўсё. Вось. Это была выкарыстаць форму пальмы, вось, пальмавага лісця, як такіх ласкутоў зямлі, паабапал якіх знаходіцца гэта берагавая лінія. То бок, калі паспрабаваць гэтую пальму абвесці і палічыць колькасць кіламетраў, то практычна ўсё тое, што ім не хапала, это прыблізна 45 міль бераговой лініі, як яны падлічылі. Это каля 72 кіламетраў. Амаль гэтую колькасць яны і дабіліся стварэннем пальмы. То бок, бераговая лінія павялічана, пляжаў стала нашмат больш, адпаведна, і турыстаў можна прыняць значна больш. І это мусіць зрабіць такі важны задзел пад будучыню без нафты, калі Дубай зможа жыць проста турыстычнымі потокамі. Прынамсі, такая была ідэя. І тое, што я хацеў адразу сказаць, это вельмі нагадвае ідэю, вось, якую агучыла Ліза, прыцягнуць турыстаў і грошы. Вось, в прынцыпе, ідэя, рухаючая сіла была такая ж. Я хотела дадаць да Андрэя, што даволі цікава, што я яшчэ калі гатавалася да гэтага выпуска, я чытала якраз такі не пра Дубай, а пра тое, што адбываецца зараз у Саудаўскай Аравіі, і там адбываецца роўна тое самае, што ты апісаў, і яны проста стараюцца падоўжыць гэты тренд і скапіяваць эфект, што атрымалі Дубай ужо ў сабе у іх неверагодным праекце НЕОМ, які ўключае ў сябе будаўніцтва 5 гарадоў пустыні. Вось это цікава, да? Дубай спрабуюць каланізаваць мора, а ў Саудаўскай Аравіі спрабуюць каланізаваць пустэшу. І ўсе гэтыя краіны спрабуюць рэгуляваць надвор'е, таму што там, ну, неяк вельмі развітая гэтая тэхналогія, калі апыляюць аблокі і выклікаюць такім чынам ападкі. Вось, і нечаянна, наколькі я разумею, там пару гадоў таму выклікалі цэлую паводку сур'ёзную у Абу-Дабі, напэўна, ну, карацей, некім адным з буйнейшых гарадоў Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў. Вось. Таму это, мне здаецца, магло бы быць асобнай тэмай, таксама асобным прыкладам, да, як дзеля, напрыклад, там, ірыгацыі, дзеля азелянення, выклікаюць штучна ападкі, палююць на аблокі, да, але гэта абсалютна не заўсёды прыводзіць да таго надвор'я, да, як бы, якога яны хацелі бы, апыляючы аблокі. І вішенка на торце — это тое, што яны, па сутнасці, уганяюць аблокі адзін у аднаго. Ага, да, канкурэнцыя. Супер. Ну, цікавы свет, дарэчы, паўстае вось у гэтых вашых прыкладах, таму што, ну, ёсць адчуванне некае, што можна расці толькі на турызме, вось, але людзі ж недзе яшчэ павінны зарабляць грошы на тое, каб быць турыстамі. Да, вось это такое таксама пытанне
без адказу. Мне падаецца, што это жаданне не зарабляць вытворчасцю. Вось. І, магчыма, нават жаданне не зарабляць мазгамі, вось, таму што турызм як бы не патрабуе высокіх тэхналогій і не патрабуе бруднай вытворчасці, скажам. То бок это можа ўяўляцца чымсьці, што даступна з Ну вот, малымі дарэчы, водзенымі данымі. хачу яшчэ как бы контрпрыклад наконт праектаў, якія можна аднесці да нашай катэгорыі спрашчэння, але якія перад сабой не ставілі мэту зарабляць грошы праз турызм. І адзін з праектаў, на які я звярнула ўвагу, што ён патрапляе ў гэту катэгорыю, гэта Босха Вертикале у Мілана. Праўдзе, калі я кажу неправільную назву. Босха Вертикале, все правильно. Дзякуй. Таму што гэта па факту планавалась праект як вертыкальны лес і праект, які павінен быў павялічыць колькасць азелянення за конт вертыкальнага размяшчэння дрэваў на фасадах будынка замест таго, каб сажаць парк. Што, дарэчы, даволі прикольна, што у них вакол просто умоўная галеша, плошча з палямі, яны вельмі класныя, але дрэваў там няма, але все дрэвы стаяць вертыкальна. І гэты праект павінен быў быць адным з флагманаў экалагічным, але па выніку гэты праект зараз крытыкуецца праз пытанні тэхнічнага абслугоўвання, праз джентрыфікацыю і праз грінвошынг. То бок, што праект хутчэй мае маркетынгавае значэнне, чым рэальныя экалагічныя і сацыяльныя паказчыкі. І это как бы такі праект крыху ў бок ад нашых турыстычных праектаў, пра які мы сказалі ранейша, але тое самае, што праект меў добрыя намеры, але па факту мее вельмі шмат праблем, можна паглыбліцца ў іх крыху глыбей. Вось, але можа быць таксама нешта ведаеце пра гэты праект і што-небудзь можаце пракаментаваць. Мне здаецца цікавым, што мы пакуль застаемся ў поле праектаў, у якіх actually можна нейкія добрыя намеры увогуле вычапіць, і сфармуляваць. Таму што, канешне, не ўсе гарадскія планавальныя праекты такія. Я думаю, напрыклад, пра транспартную сферу, пра гэту легендарную трамвайную змову ў ЗША. Калі хто не ведае, это вось у 1920-х і 30-х аўтаканцэрны, якія выраблялі аўтамабілі, вырашылі ў змове супольна скупіць трамвайныя кампаніі і прывесці іх да банкрутства, замяніць аўтобуснымі сістэмамі на пачатку, паколькі самі гэтыя аўтаканцэрны выраблялі аўтобусы. І такім чынам вось трамваі, якія былі стрыжнем транспартнай сістэмы ў большасці гарадоў ЗША, яны проста адтуль зніклі вушчэнт. Іх там не стала, і сёння гэта экспертамі абсалютна прызнаная памылка і катастрофа, і аднавіць гэтыя трамвайныя сістэмы каштуе такіх проста грошай, якіх вось незразумела, дзе браць. Вось гэты прыклад не такі, як ваш, то бок тут адразу ясна, што як бы намеры толькі звязаныя там з бізнесам. Хаця і ў транспарце часта бывае так, што на пачатку намеры добрыя, потым атрымоўваецца нешта зусім іншае. І я вось думаў, калі рыхтаваўся да гэтай размовы нашай пра монарэйкавы транспарт, монарэйку. Яна якраз такі задумлялася не ў сувязі з турызмам, наколькі я вось змог там нагугляць. Монарэйка задумлялася для перавозкі вялікіх транспартных плыняў, якраз, напэўна, не турыстычных, у нейкіх мегаполісах, на элевацыі, то бок на паднятай некай інфраструктуры, каб не перасякацца з іншымі транспартнымі потокамі, каб не перасякацца з плоскасцю вуліцы, з пешаходамі, з машынамі, з астатнім наземным транспартам. Вось. І за конт таго, што это проста выкарыстоўваецца вышыня, у нас вось нібыта мусіў атрымацца такі ідэальны, хуткасны транспарт, у якога няма тых перашкод, якія ёсць у астатніх. Вось, і пры гэтым яшчэ ён і мусіў даць больш прыемны нейкі экспірыенс пасажырскі, таму што гэта элевацыя, і вы бачыце ўсё зверху,
вось гарадскія гэтыя ўсе пейзажы у вас там праносяцца. У адрозненне ад метро, якое рыецца пад зямлёй, адтуль нічога не бачна. Да, вось візія была некая такая. Слухай, а у меня пытанне па манарэйкі. Можа Да. быць, ты штосьці бачыў па эканамічных паказчыках? Просто цікава, што яны увогуле з'явілася гэта ідэя. Потому, ну, я могу, как бы, с пункту гледжання чалавека, які не ведае нічога, как разлічваюцца сродкі на это, але лічыцца, што метро падземнае — это один из самых дорогих видов транспорта, потому что земельные работы лічацца, ну, одних самых дорогих. И я могу зразумець, што яны думалі, можа быць, моя гіпотэза, што падняўшы канструкцыю зверху, гэта будзе неяк танней, і плюс все плюсы, якія ты назваў. Может быть, ты ведаеш у рэальнасці, як гэта працуе? Гэта цікавае пытанне, і наколькі я зразумеў, да, это супамерныя нейкія выдаткі, і з метро цяжэй разлічыць, таму што метро ў залежнасці ад кантэкста можа каштаваць вельмі розных грошай. Калі ў вас грунтовыя воды, напрыклад, або трэба вельмі глыбока там праз спецыфіку глебы капаць, то кіламетр метро можа дзіка дорага каштаваць таксама. Але пры гэтым мы ведаем там прыклад таго ж мінскага метро, якое не такое глыбокае, у якім не трэба там на эскалатары так доўга там ехаць уніз. Вось, і, канешне, яго рыць не настолькі дорага, хаця ўсё адно вельмі дорага. Будаваць эстакады таксама дорага, але у монарэйкі з'явіліся іншыя ўсякія выдаткі у параўнанні з астатнімі відамі транспарта, на якія не разлічвалі. І там яшчэ такая ёсць гісторыя пра тое, што большасць іншых відаў транспарта яны ўжо былі размножаны. То бок, умоўна, там метрапалітэнаў, там у нас сотні сістэм па ўсім свеце. І можна абменьвацца ведамі, абменьвацца практыкамі лепшымі, можна вучыцца на чужых памылках, і можна ў тым ліку дасягаць некага ўзроўня стандартызацыі. Вось гэта тое, што з монарэйкай не атрымалася, таму што гэта, як правіла, былі такія іміджавыя праекты ў выніку, і яны ўсе былі адзіныя як бы ў сваім родзе, да? І адмыслова пад іх вырабляўся рухомы склад, гэтыя вагоны. Да? Яны не былі такімі, што можна там імі памяняцца з іншымі гарадамі. Тэхналогіі адрозніваюцца, як правіла. Да? І вось гэта вельмі ўдаражае эксплуатацыю таксама. Да? То бок, калі табе даводзіцца проста пад твой супер-пупер унікальны праект знаходзіць рашэнні праблем, гэта даражэй, чым калі твой праект апробаваны ў іншых гарадах, і, ў прынцыпе, ясна, як вырашаць праблемы. Ведаеш што? Мне падаецца, што ты толькі што назваў слова, якое аб'ядноўвае мой прыклад Андрэя і прыклад з монарэйкай. Это прыклад іміджавыя праекты. Ага. Таму што менавіта праекты з часткі эфект Більбао, з часткі з Саудаўскай Аравіі і Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў, гэта ўсё пра імідж і пра то, каб прыцягнуць да сябе ўвагу тым ці іншым чынам. Часам гэта такі атрымоўваецца, але пакуль што мы бачым, што у вялікай ступені гэта ўсё ж такі больш пра выдаткі і больш пра пазіцыянаванне і пра імідж, які можа быць не заўсёды патрэбен таму ці іншаму гораду, а менавіта гараджанам. І я магу падтрымаць гэтую лінію думкі і сказаць, што ў Дубаі шмат чым, мне падаецца, іх турыстычная прывабнасць, яна пабудавана проста на нейкіх суперпраектах кшталту самых высокіх хмарачос, самы вялікі шопінг-мол і вось выспа, штучная выспа Пальм Джумейра, якая бачна з космаса, якую маркетинг спрабаваў прадаць як 8-е цуда света. Да, то бок, відавочна, гарады спрабуюць развівацца такім чынам. Відавочна, што в урбанізме значную ролю іграюць маркетолагі. Прынамсі, яны іграюць значную ролю ў кампаніях, якія займаюцца дэвелопментам, і, адпаведна, мяняюць выгляд нашых гарадоў. І як на прыкладзе з Пальмай, на самой справе, да, вот можна падумаць, што выспа ў выглядзе Пальмы это штосьці, што унікальна мусіць быць, вось, але на самой справе іх ужо паспрабавалі мультыпліфікаваць, і побач з гэтай Пальмай пабудавалі яшчэ адну такую выспу, якую
пакуль што не паспелі забудаваць, бо ў 2008-2009 быў крызіс эканамічны. І пачалі будаваць яшчэ трэцюю такую выспу побач, якую пабудаваць не паспелі. Пальмашка на мапе не атрымалася, і канцэпт прыйшлося тэрмінова мяняць і рабіць рэбрэндинг. Вось, цяпер яны пачалі забудоўваць штосьці, што рэальна больш падобна на нейкія выспы, чым на вось гэты вобраз пальмы. І я бы тут хацеў скарыстацца момантам, каб пераскочыць на іншую такую яшчэ рамку канцэптуальную. Это тое, што называецца helicopter urbanism, шурбалётны урбанізм. Яго таксама называюць сіндромам Бразіліі і bird-shit architecture, которая падаравала адну з назваў для нашага сённяшняга падкаста. Это ўсё адна і тая ж з'ява, пры якой на горад глядзіцца з вышыні птушынага палёта, з вышыні, якая недаступна шараговым грамадзянам, ці даступна крайне рэдка. Калі мы сядаем у аэрапорце ці ўзлятаем з аэрапорта, это бадай што адзіная сітуацыя, якой мы бачым горад рэальна з такой вышыні, з якой на яго глядзелі архітэктары. І да, ёсць чалавек, якога можна заблэйміць у тым, што нашы гарады пачалі планавацца так. Это Ле Корбюзье, бог і д'ябал сучаснага урбанізма. І крытыку пад helicopter urbanism пачала яшчэ напрацоўваць Джейн Джэкабс у сваёй кнізе «Жыццё і смерць вялікіх амерыканскіх гарадоў». Яна тады яшчэ не ўжывала гэтыя тэрміны, яны з'явіліся пазней. Ян Гейл узгадваецца як адзін з тых, хто упершыню сфармуляваў гэты тэрмін. Але, як вы можаце ўявіць, да, гледзячы на пальму зверху, вось, мы абсалютна не ўяўляем, што там знаходзіцца ўнутры гэтай пальмы. І вось калі ўявіць яе і паглядзець на ейны ствол, то ейны ствол — это 10-палосная шаша, што як бы само собой даўнімаецца. Это відавочна, што яна будзе там. І абсалютна відавочна, што там пры гэтым не будзе ніякіх асаблівых прынамсі прыемных пешаходных дарожак, якія вядуць на гэтую пальму. Адзінае, што ёсць, і адзінае, што звязвае тых, хто не перасоўваецца на машыне з гэтай выспай, это якраз такі манарэйка. Вось, таму што іміджавы праект мусіць спалучацца толькі з іміджавым праектам, асабліва калі ў цябе ёсць дастаткова для гэтага грошай. Вось, манарэйка яна вядзе праз увесь ствол пальмы, але, канешне, яна не заязджае на ласкуткі зямлі, якія маюць форму ейных лісцяў. І маштаб пальмы, ён даволі вялікі. То бок, это не пешаходнага фармата штука. То бок, туды можна сапраўды прыехаць на манарэйке, з манарэйкі зайсці, але хадзіць, заблукаць па пальме не атрымаецца, таму што каб атрымаць класны экспірыенс гуляння па гарадской прасторы, трэба, каб гэтая прастора была кампактная, каб можна было збочыць туды, збочыць сюды і гэтак далей. Калі пальма, то у гэтай пальме атрымліваецца збольшага ўсе шляхі даволі роўныя, згубіцца няма дзе. Паўсюль ходзіш двойчы. Паўсюль ходзіш двойчы, і адлегласці вялікія. Як вы разумееце, 10-палосная шаша там была будавана не дарма, а праблема ў тым, што мясцовыя жыхары вельмі скардзяцца на тое, што па сутнасці і раніцой і ўвечары ў часы пік там стаяць коркі. І гэты экспірыенс апісваецца ім як жахлівы. Это не толькі адзіны жахлівы экспірыенс, канешне, такога кшталту урбаністычнага планавання, але відавочна не тое, пра што сур'ёзна падбалі. Думаючы пра Корбюзье, яшчэ можна парадавацца, што большасць з ягоных праектаў ніколі не былі пабудаваны і ажыццёўлены. Але ягоныя ідэі жывуць. О, да. Ну і цікава, што турыстычная парадыгма прыходзіць паўсюль, таму што, вось глядзіце, Ле Корбюзье планаваў не для турыстаў. Ён нібыта планаваў для жыхароў. Ну, хаця насамрэч пэўнай ступені, напэўна, для сябе любімага. Вось, але і з монарэйкай таксама так было. Першыя праекты монарэйкавых транспартных сістэм, яны распрацоўваліся як праекты для гарадскіх пасажыраў, для штодзённых перавозак.
для даунтаўнаў, усякіх там бізнес-частак, для прамысловых раёнаў і гэтак далей. Але паступова вось гэты кампанент відовішчнасці і такой типа экзатычнасці монарэйкі, да, ён у многіх сітуацыях стаў на першы план выходзіць, і сапраўды ў выніку ніша, якую монарэйка стала займаць, яна звязана з гэтым турызмам. Да, то бок усякія там Діснейленды, усякія там ВДНХ, усякія там розныя алімпійскія комплексы сталі абслугоўвацца лініямі монарэйкавых сістэм. І у такой сітуацыі, дарэчы, пра некую там прыбытковасць, доўгатэрміновую устойлівую эксплуатацыю няма і мовы. Таму што відавочна гэта становіцца атракцыёнам, чымсьці па-за штодзённасцю, і тады ўжо і пытання няма, гэта іміджавы праект ці гэта праект для жыцця гараджан. Становіцца ясна, што іміджавы. І куча ёсць такіх прыкладаў з монарэйкамі. Нават на постсавецкай прасторы парачку можна згадаць. Гэта штосьці, што не было першапачаткова турыстычным, але стала як такое разглядацца. Прям некая такая эпідэмія турыстычнага погляду, мне здаецца. Окей. Ліза, у мяне да цябе пытанне. А падкажы, што не так з эфектам Більбао? Маштабна. Менавіта, калі мы застаемся ў гэтым перыядзе з эфектам Більбао, насамрэч, у мяне даволі вялікае пытанне да таго, хто ўвёл гэтую тэрміналогію, ці ён скончыўся, ці не. Але все праекты, которые былі пабудаваны адразу пасля музея Гугенхайма, яны адзін з пунктаў гэта было прыцягнуць вельмі вядомага архітэктара і даць яму вельмі шмат грошаў. Па сутнасці, гэты феномен парадзіў назву Starchitect, ці зорныя архітэктары, дзе у выніку у тебя ёсць нейкія вядомыя архітэктары, якія будуюць супер класныя, офігенныя, незвычайныя аб'екты. Але з гэтымі аб'ектамі ёсць адна велізарная праблема. Яны велізарныя, яны не ўлічваюць кантэкст. Не ўлічваюць кантэкст па колькасці наведальнікаў, не ўлічваюць кантэкст па мясцовай культуры. Яны урываюцца ў асяроддзе. Яны могуць быць прыгожы, непрыгожы, мы можам па-рознаму іх ацэньваць. Напрыклад, будынак, які называецца Купал тысячагоддзя или Міленіум дом в Лондоне, яго ўвогуле празвалі тэрмінам «белы слон». Гэта уражлівы дызайн, які мае незразумелае прадназначэнне. То бок ацэнку яму даюць людзі, якія жывуць у гэтых месцах, і вельмі часта гэты аб'ект у выніку не акупаюцца. То бок у тебя ёсць аб'ект, які павінен прыцягнуць неверагодную колькасць турыстаў, ён не прыцягвае, таму што такіх аб'ектаў вельмі файных вельмі шмат, ці у тебя неудобна дабірацца, ці ён ігнаруе кантэкст, ці мы можам знайсці мільён чыннікаў, чаму гэта так працуе, чаму ён не можа прыцягнуць людзей, і таму праект лічыцца правальным, таму што ён вельмі шмат грошаў на сябе выцягнуў, ён не патрэбны мясцоваму насельніцтву, і гэта проста правальны па эксплуатацыі пасля будаўніцтва аб'ект, на які трэба вытрачаць таксама фінансы, і ён ніколі не акупаецца. Па факту гэта проста нейкая аграметная бандура, которая у тебя стаіць, і яна ніяк не працуе. І ёсць толькі некалькі прыкладаў. Гэты дом якраз такі Купал тысячагоддзя, гэта з добрых прыкладаў, калі ён на пачатку не працаваў, ён сапраўды быў вельмі дрэнным праектам, але яго у выніку ўключылі ў больш вялікі праект, называецца О2, дзе ён стаў часткай горада і сапраўды стаў добрым для наведальнікаў, тому што ён стаў акупацца праз іншыя актыўнасці, якія пабудаваліся вакол і дапамаглі яму стаць эфектыўным. І тады гэты праект все яшчэ называўся «Белы слон», але ўжэ ён працаваў хаця б эканамічна. То бок некаторыя ўсё-такі могуць стаць потым паспяховымі ці праекты. Я проста слухаю цябе і думаю пра тое, ці ёсць паспяховыя сістэмы монарэйкі. Так, ёсць, але таксама, як у прыкладзе, пра які ты кажаш, это не тыя, якія для турыстаў пабудаваны. Гэта тыя, якія разлічаны на штодзённае доўгатэрміновае карыстанне, і тыя, якія для мясцовага насельніцтва пабудаваны.
Нават калі мясцовае насельніцтва не можа столькі гэтаму праекту аддаць як бы аплаты Ну так, доходаў. калі шчыра, я хацела, напэўна, дакінуць яшчэ адзін прыклад і жылой архітэктуры. Ён не адносіцца да гэтага эфекту Більбао, гэта зусім крыху ў бок, але падаецца, 60-е гады папярэдняга стагоддзя у Нідерландах быў зроблены эксперымент таксама з вельмі крутымі на той момант архітэктарамі па пошуку увогуле новай тыпалогіі жылля. І Нідерланды былі гатовы выдаткоўваць вялікія сродкі на то, каб архітэктары спрабавалі і рабілі новае жыллё, шукалі нейкія новыя формы, каб гарады зрабіць менш скучнымі. У выніку на зараз мы имеем такія праекты, як Дом-шар, Дом-куб, плавучыя дамы і іншыя праекты. Они все даволі файны выглядаюць, яны разлічаны на мясцовае насельніцтва, але яны все не працуюць. Праграмы, падаецца, праз 20 гадоў свярнулі, таму што гэта былі хутчэй праекты, якія прыгожыя, але да іх эфектыўнасці таксама можна ставіцца вельмі недобра. Скептычна. Так, таму што гэта форма па факту дом у форме, напрыклад, шара, і яго вельмі складана абслугоўваць, і б думалі іх знасіць, але зараз это какая-то такая турыстычная атракцыя ўсё ж такі, але не такая вялікая, як напрыклад, Дубай, про які казаў Андрэй, і ўсё ж такі яно працуе на мясцовае насельніцтва. І калі шчыра, я нават лічу, што гэтыя праекты можа быць крыху лепш, больш паспяховыя, таму што гэта нейкія спробы знайсці нешта новае, але агулам у іх все тая ж самая ідэя зрабіць гарада больш файныя, больш разнастайныя, але вот з асноўнай мэтай ўсё ж такі зрабіць штосьці для людзей, тых, хто там жыве, а не прывлечці турыстаў. Мне стала цікава, што бы было з гэтымі ўсімі праектамі, калі бы спыталі жыхароў мясцовых. Не турыстаў, не планавальнікаў, не шэйхаў, там, як бы не правіцеляў. Вось калі б спыталі жыхароў, як бы што бы атрымалася тады? Цяжка насамрэч адгадаць, да? Я не ведаю, можа замест монарэйкі проста з'явіліся бы 11 і 12 палосы руху на аўтабанах. Вось, але, мабыць, і не так. Да? І мы глядзім вось, на вынікі галасавання ў всякіх гарадоў, дзе ёсць галасаванне наконт транспартных планаў, да, што людзі досыць кансерватыўныя ў сваім выбары, у тым сэнсе, што яны абіраюць тэхналогіі, якія ўжо апробаваны ў розных іншых месцах. Да, і таму, напрыклад, Транслор, да, такая тэхналогія, якая мусіла бы стаць удасканаленай версіяй трамвая, у выніку не набыла папулярнасці. Да? І людзі проста звярталі увагу на новыя незручнасці, якіх не было з папярэднімі тэхналогіямі, і нават некаторыя потым гарады проста вярнулись да больш традыцыйнага трамвая. Да? І Транслор, это вось там, дзе адна рэйка таксама, але гумавыя колы, і ёсць іх правады, там, як у трамвая ці тралейбуса. Вот это неяк не распаўсюдзілася, напрыклад. Не ведаю, а што бы ў вашых выпадках было, калі спыталі мясцовае насельніцтва? Я бы сказаў, што ў маім выпадку правільна было б спытаць мясцовых рыб і іншых акіянічных жывёл. І я нават ведаю, што бы яны адказалі. Вось, яны бы адказалі нам спёкатна і брудна. Фішка гэтага будаўніцтва гэтай выспы была ў тым, што закон павелічэння працягласці берагавой лініі падвысілася тэмпература вады. Прычым падвысілася вельмі істотна. За 19 гадоў рэалізацыі праекта яна падвысілася на 7,5 градусаў, што вельмі шмат. І, адпаведна, это прывяло да страты, канешне ж, каралаў, і гэта прывяло да страты месцаў нерыста пэўных відаў рыб, якія былі там у прыбярэжнай тэрыторыі. Бо прыбярэжная тэрыторыя – это тэрыторыя, якая актыўней за ўсё выкарыстоўваецца марскімі істотамі. Это тое, пра што, канешне, пры будаўніцтве такіх праектаў абсалютна дакладна не думалі. Да? То бок можна сказаць, што думалі пра імідж, думалі пра грошы, думалі пра нейкае будучыню турызма, але пра экалогію не думалі абсалютна. І
настолькі, што за будаўніцтва падняліся адкладанні з марскога дна, і яны, канешне ж, сапсавалі якасць і празрыстасць вады вакол. То бок нават такі важны touristic attraction, да, як празрыстасць вады, не быў улічаны пры будаўніцтве гэтай выспы. Таму адказ мясцовых жыхароў у выглядзе рыб я ведаю. Да, это такі сюрприз, які не сюрприз, што пра прыроду не падумалі. Да, прыродная частка это суперважнае, то што звычайна менавіта ў гэтых всіх праектах не ўлічваецца. У шмат якіх праектаў, пра які у мяне было падрыхтавана, грамадскасць лічыла праекты часцей за ўсё непрывабнымі і дарагімі сімвалічна адрыванымі ад мясцовай культуры. Таму как бы тут тоже такое пытанне, а ці калі гэта падабаецца нейкім вельмі класным архітэктарам, ці гэта сапраўды будзе падабацца мясцоваму насельніцтву. Тут тоже вельмі адкрытае пытанне. Але мне падаецца, што запыт на нейкія прыгожыя ці праекты, з якімі хацелася сябе асацыяваць у горадзе, ён ёсць. І у меня было некалькі даволі цікавых размоваў з беларусамі, жыхарамі Менску і іншых гарадоў, як, напрыклад, пра паркі, якія падняты над зямлёй, ці іншыя знакавыя праекты, якія будуюцца ў розных гарадах. І насамрэч есть такое адчуванне, што хочацца асацыяваць сабе з нечым сучасным, цікавым, унікальным з аднаго боку. З іншага боку, да всех праектах ёсць самае галоўнае пытанне, а які сэнс, а як ён сапраўды жыве разам з мясцовымі людзьмі, з мясцовай прыродай, і што гэты праект увогуле па выніку адлюстроўваюць. Таму што гэты праекты, напрыклад, эфект Більбао, гэта хутчэй для мяне асабіста, это маё асабістае меркаванне, нікога не кажу, што гэта менавіта так. Гэта вельмі пра амбіцыі менавіта саміх архітэктараў вельмі часта, як па мне, і варта, можа, часцей запытваць людзей перад тым, як нешта рабіць. Бо, напрыклад, ёсць добры прыклад у мяне, менавіта праект у Чылі Алехандра Равена з праектам «Элементаль» сацыяльнага жылля, дзе ў яго было вельмі мала грошаў, які не маглі пакрыць весь праект, і у якім яны пабудавалі толькі каркасы дамоў з добрай вадой і з іншымі рэчамі, якія вельмі важныя для жыцця. І все астатнія часткі яны прапанавалі жыхарам дабудаваць самастойна, якія будавалі сваё жыллё самі, свае трушчобы, да, і ім прапанавалі перасяліцца ў дамы, ў сацыяльнае жыллё, якія яны маглі часткова дабудаваць, і гэты праект жыве, жыхары яго падаўжаюць развіваць, і гэта гісторыя пра паспяховы кейс, калі ў тебя мала грошаў, але трэба нешта зрабіць карыснае для людзей, і людзі самі інтэгруюць нейкі праект у сваё асяроддзе. І ён как бы таксама лічыцца знакавым па факту. Мне стала яшчэ цікава, наколькі мы ўвогуле павінны разлічваць, што прэферэнцыі жыхароў, да, большасці там грамадства як бы павінны неяк падабацца архітэктарам, да, ці экспертам. Вось я думаю, напрыклад, пра маршруткі. Маршруткі это вельмі папулярная з'ява, і на іх адназначна быў попыт. І многія там мае калегі, я ў тым ліку вельмі крытычна і скептычна і з нейкім пабойваннем дзесяцігоддзямі ставілись да маршрутак. І потым было цікава назіраць, што адбываецца, калі складваецца сітуацыя, як, напрыклад, у Румыніі, што з'яўляюцца там сродкі еўразвяза, і у мясцовых адміністрацый ёсць магчымасць змагацца з маршруткамі і проста іх ліквідаваць, да, і зачысціць. Да, як рэагуе грамадскасць на гэта. І грамадскасць не заўсёды рэагуе з захапленнем, таму што для іх, верагодна, там маршруткі мелі нейкія дадатковыя сэнсы, пра якія з планіровачнай перспектывы так там асабліва і не падумаеш. У тым ліку, да, напрыклад, што гэта там працоўныя месцы, да, і вось это для планіроўшчыкаў это так не разглядаецца, да, яны на гэта так не глядзяць. Што транспарт гэта у тым ліку некая форма прадпрымальніцтва. Глядзяць на транспарт з пункту гледжання асноўнай функцыі толькі. А жыхары, канешне, бачаць розныя там логікі.
Ну вось, неяк, мабыць, у нас ёсць яшчэ дадатковыя прыклады, якімі вы не падзяліліся. Я быццам асноўнымі падзяліўся. Ну, мне падаецца, што асноўны прыклады, які мне хацелася сёння пагутарыць, я распавяла. Але, канешне, калі мы кажам пра праекты, які становяцца дурацкімі, іх нашмат больш, таму што мы вельмі цягнемся, мы як планіроўшчыкі, мы як грамадства вельмі часта цягнемся да некаторых рэчаў, які спрашчаюць тое, што мы робім, стараемся стандартызаваць, але часам пры гэтай стандартызацыі губляюцца вельмі важныя рэчы, на якія нам вельмі трэба звяртаць увагу. Такія як уже былі згаданы мясцовае насельніцтва і экалогія, і гэта становіцца ўсё больш і больш важным у праектах, чым быць толькі прыгожым і унікальным. Увогуле ж планаваць прыемна, да? Планаваць — это такая забаўка. І адчуванне можа, што нават ствараць планы больш прыемна, чым іх потым ажыццяўляць і імплементаваць. Вот. Цікава, што стане з 100%. Да, цікава, што стане з прафесіямі планіровачнымі. Ну, нешта развіваецца, і мне падаецца, што больш у прафесіях пачынае быць патрэбна не толькі нейкая агульная канцэпцыя, але і тое, як гэта тэхнічна ўплывае на ўсё наваколле. Але, канешне, пры тым, што, напрыклад, еўрапейскія архітэктары ўсё яшчэ падаўжаюць удзельнічаць пры добрай адукацыі ў праектах, такіх як 9-мільённы горад The Lion, які запланаваны ў Саудаўскай Аравіі, паказвае, што мы ўсе адно людзі, і у вялікай колькасці людзей все яшчэ ёсць велізарная колькасць амбіцый, каб увекавечыць сваё імя ў нейкіх гіганцкіх праектах. І фантазій, да? І ўсё яшчэ ёсць чаканне, што планы заўсёды здзяйсняюцца. То не зусім правда. І вось гэта, дарэчы, штука, якую вельмі крытыкавала Джейн Джейкабс, і у прыватнасці яна казала, да, што няма адзінай логікі, якая мусіць аб'яднаць у сабе горад, да, што ёсць проста практыкі людзей, якія з'яўляюцца асноўнай рухаючай сілай гарадскога развіцця. Вось, што няма адзінага плана, які можа гэта ўсё сабе падпарадкаваць. Адпаведна, няма аднаго будынка, які можа вырашыць лёс горада ці нават выспы штучная, якая можа гэта зрабіць. Вось, і узгадваючы зноў гэты верталётны урбанізм, да, хочацца проста такі зрабіць заклік да ўсіх людзей, якія звязаныя з гарадскім планаваннем і могуць чуць наш падкаст. Думайце з перспектывы людзей, думайце, як ідуць людзі, што яны бачаць перад сабой, а не думайце як птушкі і не думайце тым больш як людзі, якія хочуць паставіць сабе помнік. Ну, я думаю, што на гэтым можна якраз добра скончыць нашай асноўнай фразай: з любоўю да гарадоў, з любоўю да людзей. З любоўю да гарадоў, з любоўю да людзей.